Клічаў набыў святочны лоск да абласнога свята хлебаробаў дажынкі 2017. Тут правялі маштабныя работы па рамонце будынкаў, дарог і месцаў адпачынку. За сродкі, выдаткаваныя на добраўпарадкаванне горада, у Клічаве правялі капітальны рамонт 18 жылых дамоў. Яшчэ ў 13 зрабілі касметычны. Адрамантавалі цэнтр дзіцячай творчасці, каледж, дом культуры, школу мастацтваў, бібліятэку і ветэрынарную станцыю. Да таго ж у парадак прыведзены дарогі райцэнтра і тратуары. Добраўпарадкаваны парк адпачынку. На свята Клічаў плануе здзівіць гасцей не толькі сваім адноўленым выглядам, але і разнастайны культурной программой. Чем будет удивлять Клічаў? Своим гостеприимством. Это будет большая концертная программа, это будет работа торговли, детских площадок, интерактивных площадок. Мы позаботимся, чтобы те, кто приедет на этот праздник, чувствовали себя комфортно и провели время с пользой для себя.